З'явіліся непрыемныя навіны для Александра Лукашэнкі. Еўрасаюз рыхтуе новы пакет санкцый супраць Беларусі. Пра гэта паведаміла Радыё Свабода са спасылкай на свае крыніцы ў Брусэлі. Еўрапейскія чыноўнікі прапануюць пашырыць спіс тэхналогій і тавараў двайнога прызначэння, пастаўкі якіх у нашу краіну будуць забароненыя. Сярод мер таксама ёсць і забарона на транзіт праз Беларусь прадукцыі, якая можа садзейнічаць умацаванню вайскова-прамысловага комплексу. Афіцыйнаму Мінску хочуць абмежаваць экспарт алюмінія, а таксама забараніць беларускім лагістычным кампаніям здзяйсняць грузаперавозкі па тэрыторыі Еўрасаюза. У той жа час будзе накладзены бан на працу ў Беларусі еўрапейскіх будаўнічых кампаній. Акрамя таго, будзе пашыраны санкцыйны спіс фізічных асоб. У яго будуць унесеныя тыя, хто атрымлівае выгаду ад беларускага ВПК. Калі будзе прыняты новы пакет санкцый і што дакладна ён будзе ўключаць, пакуль невядома. Яго стваральнікі адзначаюць, што хочуць максімальна абмежаваць удзел Беларусі ў ваеннай падтрымцы России и перакрыть шляхи абыходу еўрапейскіх санкцый.